абавязкова і тут таксама набуду, бо Прывітанне, даражэнькія сябры, віншую ўсіх з 2021 годам. Спадзяюся, што ён будзе лепш, чым папярэдні 2020. І сёння мы з майстарам прапануем вам зрабіць агляд на вось такую цудоўную Арыэль ад Hasbro. Гэтую ляльку я набыла летом 2020 на Wildberries за 56 рублёў. Яна была на акцыі. Наколькі я ведаю, зараз яе няма там, але калі яна з'явіцца і вам яна спадабаецца, вы можете сабе набыць. І так, што ж увогуле гэта за такая калекцыя Style Series? Я вось покажу, тут такая прыгожая Арыэль на арце. Гэта серія лялек прынцэс Disney, якія ў такіх вечерніх прыгожых сукенках. Усяго выйшла ў гэтай серыі на дадзены момант 6 лялек. Плануецца ў 2021 годзе яшчэ прынцэса Тіяна, а ёсць непасрэдна Арыэль, Мулан, Бель, яны былі самыя першыя тры. Потым яшчэ дадаліся Рапунцель, Жасмін і Аврора. І наколькі я ведаю, таксама выйдзе яшчэ адна Рапунцель, не ведаю навошта, правда. І таксама ёсць другі выпуск гэтай серыі, дзе ёсць дзве лялькі. Гэта Арыэль і, калі я не памыляюся, Бель, якія ў нагавіцах, у вельмі шыкоўным адзенні, у вельмі шыкоўным аутфіце. І я спадзяюся, што Арыэль я сабе яшчэ абавязкова і тут таксама набуду, бо і абавязкова я сабе куплю Арыэль, бо насамрэч гэта адна з маіх самых любімых прынцэс Disney. Я ў дзяцінстве заўжды марыла быць русалачкай, ну і вось у мяне ў калекцыі з'явілася такая цудоўная лялька. Паглядзім яе бліжэй. Калі разгледзець бліжэй, то мы бачым, што тут у нас з пярэдняга боку ёсць арт, цудоўны такі скетч Арыэль, проста неверагодны, таксама назва серыі. Увага, што тут могуць быць нейкія дробязныя дэталі і стаіць абмежаванне 6+. Сама лялька з такім празрыстым фонам. Збоку ёсць першы нумар, што гэта першая лялька, таксама напісана серія. Чорны фон, залатая такая лента, і яна працягваецца з зваротнага боку. Тут проста неверагодны арт Арыэль і напісана на розных мовах. Я буду читаць па-французску, каб моя мова была больш-менш нармалёвай. Стиль модерн, інспірэ du monde d'Ariel. Сучасны стыль, які натхнёны светам Арыэль. Вось. І розныя там, зноў жа, дробныя дэталі могуць быць. Арт проста нейкі неверагодны. Паглядзіце, яна тут у гэтым сваім аутфіце проста касмічная Арыэль. Могу яшчэ мільён разоў паўтараць. Ну і што ж, мы будзем адкрываць нашу коробочку. Пасля даволі працяглай барацьбы з замацаваннямі у гэтай коробцы я нарэшце адмацавала нашу чароўную Арыэль. На мяне летяць усялякія бліскаўкі з ейнай сукеначцы. Не ўсё я адмацоўвала, бо вось тут ёсць прывязаныя такія замацаванні, каб трымала сукенка форму, таму я іх нават не буду чапаць. І мы можам паглядзець, што яна проста чароўная, магічная. Канешне, мы ўсё разглядзім больш дэталёва. Адзіны мінус, які я ўжо знайшла, што, на жаль, у яе няма шарніраў у каленях. Канешне, я яе набыла за вельмі такі удалы кошт, але, напрыклад, Арыэль, якая ў нагавіцах, яна, падаецца, нават у руках не мае шарніраў, калі не памыляюся, а каштуе зараз на Амазоне яна каля $50. І
калі яна трапіць да нас прыкладна па такім жа кошце, а звычайна і даражэй, то гэта проста будзе ні за што, за адзенне пераплачваць такія грошы не варта. І што ж, будзем разглядаць яе больш падрабязней. Калі мы будзем разглядаць больш падрабязней, мы пачнем з ейнай чароўнай галавы. На галаве ў яе такі абадок, таксама замацаваны, каб валасы трымаліся ў локанах, тут ёсць невялічкія гумкі, дзе завязаны, каб прызура трымала форму. Калі мы глядзім на ейны твар, то вельмі вылучаюцца веі, якія зрабілі спецыяльна. І, наколькі я разумею, яны прям прашыты адносна роўна, не папалены на зрэнкі. Вельмі чароўныя яе фіялетавыя цені на верхнім веку, знізу. Таксама ёсць белыя такія пеперлінавага колеру, і ў яе чароўныя вочы туркусовага колеру, глядзяць трошкі ў бок, так, заігрываючы на дадзены момант з майстрам, які сур'ёзна на мяне паглядавае. На шчочках у яе румяны ружовага прывабнага колеру і таксама малінавыя вусны. Вельмі такая яна пасміхаецца, нават ямачкі нейкія трошкі ёсць на шчочках. Просто яна пакарыла маё сардэчка. Мы спускаемся ніжэй. Топ туркусовага колеру. На ім мы бачым імітацыю, такую быццам бы начытыя перліны на ім, але гэта проста такія налепкі, хутчэй за ўсё акрылавыя. І ён даволі плотны такі, я думаю, што ён павінен імітаваць таксама і карсет. Пераходзім да спадніцы. Спадніца гэта такое самае багатае. Знізу мы бачым падкладку з атласнага матэрыялу фіялетавага, вельмі прыемнага такога фіялетавага колеру. Сетка, яна хутчэй за ўсё накрахмаленая, магчыма, яна проста такая даволі цвёрдая з-за таго, што тут нанасілася вялікая колькасць блёстак, таксама імітацыі і перлінаў, і нейкіх зорак марскіх, складзена ў такія складачкі і расходзіцца ў два бакі. Ззаду яна таксама, але ззаду яна ў каробцы трохі памялася. І топ, і спадніца яны на ліпучцы. І яшчэ ніжэй мы спускаемся і бачым перлінавага колеру, пераліваюцца проста неймаверна. Туфлі на абцасах. Таксама тут імітацыі перлін і банты спераду. І туфлі трымаюцца на гумках, і я думаю, што я не буду адмацоўваць, каб нічога не згубіць, хай яны так і трымаюцца. І распранем нашу лялечку, паглядзім на тулава. Насамрэч яно будзе вельмі адрознівацца ад тулава Барбі. Трымаецца топ на празрыстых лямках, вось пра іх я забыла адразу сказаць. Лёгка здымаюцца топ і спадніца. Разглядзім ейнае тулава. На спіне ёсць штрых-код гэтай лялькі, і ён не зроблены, на жаль, як звычайна робіцца на ляльках Барбі, шрыфтом прям выбітым на тулаве, але чамусьці такі шрыфт і там усялякія рэквізіты, што гэта лялька зроблена ў Кітаі, што гэта Hasbro ёсць на трусіках. Вось, штрых-код, як такая татуіроўка, вельмі дзіўна выглядае, вызывае не вельмі добрыя асацыяцыі ў мяне. Само тулава пластыкавае, а галава гумавая. Бачны трохі разнатон, што тулава не такое светлае, як галава, але улічваючы, што гэта вечар, мейкап, хутчэй за ўсё твар вельмі прыпудрылі, і таму вось ідзе такая розніца. Шарніры ёсць толькі ў руках, адводзяцца рукі ў бокі, у локтях і у непасрэдна кісцях. Ногі трохі разводзяцца ў бокі, але пасадзіць ляльку ў шпагат можна вось хіба так. Ногі не згінаюцца ў каленях, не на шчылчкі, не шарніры. Гэта, канешне, мінус. І зноў жа я паўтаруся, што мне пашчасціла ўзяць гэту ляльку адносна недорага ейнага першапачатковага кошту. І адзінае, што мы не паглядзім з вамі ногі, таму што ўсё ж такі я баюся здымаць ейныя боты, каб яны потым не згубіліся. Калі казаць пра валасы, то прашыўка даволі нармалёвая, не бачна нейкіх залысін, але густата не вельмі вялікая. Я думаю, што у Арыэль павінны быць папышней валасы. Сябры, калі я прынала назад лялечку,
Заўважыла, што я забылася пра адну рэч, якая ішла з ёй у камплекце. Гэта вось такая імітацыя торбачкі, празрыстая ракавіна фіолетавага колеру, пластыкавая і гумавая срэбная ручка у ёй, вось трымаецца так яна на лялечцы. І што ж, я буду з вами развітвацца, зычу вам у новым годзе всего самага найлепшага і, канешне же, перш-наперш здароўя, каб вы маглі без перашкодаў утварыць все задуманыя планы на новы 2021 год. Ставьте падабайкі, пішыце каментары, подписывайтеся на канал, ставьте там званочак, усё, што трэба, і да сустрэчы ў нашых блогах. Спадзяюся, мы будзем бачыцца часцей. Усяго добрага, гэта была з вами я, Даша, Арыель. І там вось майстар, які кантралюе ўзровень снегу, які выпадае за акном. Усяго найлепшага, пакуль!